Вітаначкі мае шаноўныя, мы з вами павяртаемся ў гісторыю нашага маладога аграрыю. Мы сёння будзем з вами выконваць шмат прац, не так як у мінулы раз, калі мы толькі сабралі ураджай з нашага вялікага даволі поля. Чым я быў вельмі задаволены, але самі працэсы не вельмі, бо гэта надта доўга. Карацей, ідзем. Ну вось мы і апынуліся на сваім полі. Бачыце, якія ў нас вялікія змены. І зараз я вам распавяду, адкуль яны ў нас взяліся. Калі я скончыў возіць наш бурак на фермерскі рынок, да мяне падышла Кацярына і запрапанавала сваю дапамогу, але не проста так. Яна запрапанавала мне заараць усю гэтую зямлю, пакуль я буду даглядаць ейную ферму. На што я адразу пагадзіўся, бо гэта было надта выгодна. Плаціць ёй было мала, ды да гэтага яна ждала, што гэты прыбытак, які я атрымаю, пакуль буду даглядаць ейную ферму, ён застанецца 50 на 50 паміж намі. Яна казала, што не хоча прыбіраць гной за каровамі, за свіннямі, гэтак далей. Да гэтага яшчэ яна казала, што той ураджай, які я сабраў, ён 100% не ўвесь, таму што ў полі засталося шмат чаго яшчэ, і гэты бурак ёй спатрэбіцца, каб гадаваць свінняў на ўзімку. Вось, я ёй не паверыў, але, слухайце, яна сабрала больш за адзін прычэп, той, які ў нас быў, памятаеце, белы, і казала, што гэтых буракоў, якія яна назбірала, хопіць больш, чым на год. Таму яна задаволеная, я задаволены тым, што ў мяне праараная зямля. Мне падаецца, гэта ўсё проста цудоўна. Да гэтага яна нам па зніжцы прадала барану яшчэ, была такая ўдзячная, шчаслівая, што ейныя свінні цэлы год будуць есці бурак танны, лічу, што бясплатна для яе. Вось, то яна нам прадала сваю барану, якая ёй не патрэбна, а нам патрэбная, дарэчы, бо мы будзем зараз баранаваць сваю зямлю, ды засейваць яе травою, каб у наступны год ужо збіраць ураджай. Адзінае толькі ведаеце, што мне здзівіла, вось гэтыя разоранні, якія з'явіліся на полі. У мяне такое адчуванне ёсць, нібы там шостае пачуццё, якое прастулася, што яна нешта шукала на гэтым полі. І адзінае, чаму яна папрасіла нас даглядаць яе ферму, гэта тое, каб мы не бачылі, што яна тут сапраўды будзе рабіць. А што, калі ў яе ёсць мапа нейкая, мапа з скарбам, не з бульбаю тыпу скарба, калі хто не ведае, ёсць такі сорт бульбы, а сапраўдны скарб. Мы гэта абавязкова яшчэ даведаемся. Добра, сядаем у наш трактор і пачынаем баранаваць. Вось і ўсё. Вось мы скончылі баранаванне нашага поля. Складаем нашу барану, ляцім ставіць яе на месца. Хутка ўжо сонца будзе сыходзіць, бачыце, павячэрала якая. Стала менш сонца, але ў нас наперадзе яшчэ шмат справы. Нам трэба ўсё гэтае поле засеяць, адзінае толькі трэба спраўдзіць у календары, ці мы гатовыя, ці мы будзем зараз гэта рабіць, ці можа трэба адкласці ажно на весну. Зараз усё даведаемся, чакайце хвіліночку. Усё, барану паставілі, мы гатовыя паглядзець, што ў нас там.
наконт нашага календару. Ці можна зараз займацца саджаннем травы. Так, аліўкі, гарох, пастарнак, нейкі сорга, гэта ж пшонка. Пшонка, трава. До лістападу можна садзіць, добра. То бок наша задача зараз узяць у аренду сажалку. У верасні можна сажаць. Дарэчы, каменьчыкі. Не, гэтыя маленькія каменьчыкі мы збіраць не станем. Так, хадзім у краму, правда? Сюды. Так, вось у нас тут зерніка будзе. Это все прикатае выдатна. Арендуем. Так. Так. Добра. І зараз нам трэба ўзяць зерню. Ну што ж, купляем. Купляем вось гэтую. Так, пакуль што адную. Яно нас чакае тут. Саджаемся. Едем, забираем. Ну вось і ўсё. Мы засеяли сваё поле. Так бы мовіць, паклалі зерніка ў глебу, і зараз сонейка разам з дажджом зробяць усё астатняе. Будем спадзявацца на добрае надвор'е, каб усё ўзрасло, каб усё квітнела, таму што трава павінна квітнець. Добра, хутенька зараз пакідаем нашу сеялку. Насенне таксама мы пакінем у сабе. Мне падаецца, што 566 літраў вам магчыма нам яшчэ спатрэбіцца. Можа, мы калісьці купім яшчэ адно поле, каб засеяць яго. І, як бачыце, на такое велізарнае прастору, такое велізарнае поле у нас пайшло ўсяго 434 літры. Трэба зараз выгрузіць насенне. Так, вось яно выйшла асобнае. А сеялку адвесці адразу ў краму, бо яна ў нас у арэндзе. Мне не трэба, каб лішнія грошы з нас спісвалі. Дарэчы, добра. Трэба мець на ўвазе, што яна добра падыходзіць для нашага трактара. А вось пакуль мы баранавалі, мне не спадабалася вельмі наш груз. Груз гэты 900 кілаграмаў, дарэчы, і трэба яго замяніць. Яго не хапае на наш трактар, і каб цягаць за сабою барану. І таму мы яго наўпрост заменім. Так, гэта мы аддалі. І гэта мы таксама зараз скінем. Вось так. І возьмем сабе новы, на 1,5 тонны, я мяркую. Пайшлі ў краму. Так, вось гэта у нас у арэндзе, то мы павяртаем яго. Так. А вось яно ж таннае было. Во, клас. В900 мы прадамо.
Адразу сабе купім. Больш цяжкі. Так, ось 900 гэта не тое. 1150 таксама не тое, вось 2,5 тонны. Мяркую, гэта занадта будзе, а вось 1800, 1500, тое, што трэба. Ёсць АГЦО 2500 і пак нейкі, таксама 2500. Ну, давай так. Вось гэта, нібы больш падыходзіць нам. Хаця для нейкага пагрузчыка ён, правда? Таму вось гэта. Ось всё. Мяркую, што ён нам больш падыдзе для цягача, прабачце, не цягача, а бараны. Ось, і таксама плуга, дарэчы. Так, зачапіць. Вось. Давайте, што ў нас, як бачыце, вечар. А таму гэта азначае, што хуценька дзень ужо сходзіць да ночы, правда ж? Нам на нашым полі уже няма чаго рабіць, усё зроблена. Мы гатовыя для атрымання першага ураджаю. Я мяркую, гэта будзе прыблізна у траўні, а магчыма у чэрвені наступнага году. Пакуль мы будзем чакаць гэтага, мы будзем выконваць задачы, якія ёсць у гэтым паселішчы. Вось, напрыклад, адзінае, што нас цікавіць тут, гэта, па-першае, аранне і баранаванне. За гэтыя две працы мы нічога не будзем плаціць, ніякіх там угнаенняў, ніякага насення, таму што і гэта такім чынам нас не змогуць падмануць, як гэта было ў першым роліку. Вось, а гэта азначае, што тыя справы, на якія ў нас ёсць механізмы, мы можам спакойна рабіць. Тое самае кашэнне травы, рабленне, дарэчы, сена, так, і адвозіць яго кудысьці там прадаваць гэта ў выглядзе сена, а не цюкоў. Гэта нам таксама падыходзіць. Таму, першае, унясенне угнаенняў. Не. Збор ураджаю. Таксама не, хутчэй за ўсё. Збіранне каменняў 100% не. Ось, баранаванне. 3 заказы ёсць. Выдатна. Так, бяром. Усё, паляцелі выконваць нашы задачы, якія мы ўзялі наконт баранавання. Таму будзем зарабляць грошык, як кажуць.
Усе заказы на сённяшні дзень мы выканалі. Усе замовы, ўсё, што патрабавалі ад нас нашыя суседзі. Мы зарабілі троху грошай. Троху. Гэта мы зараз высветлім колькі. А да гэтага дадайце яшчэ і тое, што мы зрабілі на сваім полі велічэзная колькасць працы. Вельмі якасна. Я мяркую. І ўсё. Пад'ехалі і выйшлі. Ну што ж, падбіваем вынікі. Мы з вамі зрабілі вось што. Мы абнавілі сёння груз, які, дарэчы, спрацаваў на 100%. Проста гэта менавіта тое, што нам было патрэбна, каб баранаваць вось на гэтай прыладзе, якую мы выкарыстоўвалі менавіта для гэтага. Менавіта 1,5 тонны і патрэбна. Вось дакладна, кратна тое, што трэба. Вось, мы ўсё запахалі. Прабачце, зааралі. Мы ўсё забаранавалі. Мы пасадзілі траву, якая ў нас будзе, дарэчы, 50% гнаення нават ёсць. Ну і добра. Якая нам дасць ураджай ужо ў наступным годзе. У гэтым годзе на толькі трошачкі падрасце. Я не ўпэўнены, што каб у верасні, з верасня па лістапад нешта вырасла. Не павінна. Мы зарабілі, дарэчы, шмат грошай сёння. Толькі уявіце сабе, мы на адных толькі замовах, якія нам давалі сяльчане, і пры нашых эканамічных здольнасцях мы зарабілі. Так, яшчэ было 1500, правда, 91 217. Пры гэтым пры ўсім было 85, то бок 6200 доляраў, лічу 6000 доляраў мы зарабілі. Гэта за один месяц. Ну, няхай сабе за месяц, моўна. Неблагі прыбытак толькі на гэтых заказах. Я вельмі сабою задаволены, таму што аренда, штомесячнае выдаткаванне на падтрымку крэдыту у нас 1666. То бок нам хапіла нават акупіць наш новы груз 100%. І нам хапіла на падтрымку крэдыту 100%. І яшчэ нешта засталося. Глядзіш, так мы хутка сабе на хату накопім, не? Добра. Глядзіце, сонечка садіцца. Добра, я мяркую, што сённяшні дзень атрымаўся вельмі ўдалым. Зноўку паўтаруся, няхай сабе трошачкі дзесьці ён быў сумненны. Я не вельмі хваляваўся, напрыклад, калі давяраў Кацярыне свой участак. Вось. Але мяркую, што калі яна сапраўды нешта шукала, то мы абавязкова аб гэтым даведаемся, але трохі пазней. Вось і ўсё. Як заўсёды падтрымліваць вольны беларусаў, падтрымліваць Украіну. На сённяшні дзень з фармінг-сімулятарам, серыяй па фармінг-сімулятар. Гэта ўсё. Хутка пабачымся ў наступных. Всім пакуль.